Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і сёння мы будзем абмяркоўваць у нашым стрыме сапраўды важныя падзеі. Гэта гісторыю, захаванне гісторыі, культуру, ну і творчасць увогуле. Пагаворым мы сёння з заснавальніцай і лідаркай гурта «Крыві» Веранікай Кругловай. Прывітанне, Вераніка. Прывітанне. Ну і фронтменам гурта «Джей Морс» Владимиром Пухачем. Прывітанне, Владимир. Всем прывітанне. Рады вас бачыць, і сабрала нас разам тут сёння не толькі нашае сяброўства, а і тое, што сёння вы разам, плюс яшчэ ЗУІ, будете браць удзел у канцэрце, прысвечаным 3-й гадавіне музея вольнай Беларусі. Музей вольнай Беларусі знаходіцца ў Варшаве пакуль што, але тым не менш 3 гады ўжо працуем і 3 гады дзейнічае. Вераніка, якім чынам тебе атрымалася ў музеі выпісаць на сваю, так мовіць, юбілей? Мне вельмі прыемна, што нас запрасілі. Мы заўсёды на пасту. Крыві на пасту уже амаль што больш за 25 год. Так што запрашайце. Владимир, я ведаю, што у музеі вы бываеце дастаткова часта. Што для вас гэтае месца? Ну так, па-першае, я меў гонар прымаць удзел непасрэдна ў адкрыцці музея 3 гады таму, калі ён толькі адкрыўся, была першая імпрэза, на якой я прысутнічаў, таксама граў канцэрт. З імі мы сябруем, з імі мы бачымся даволі часта. Яны вельмі нам дапамаглі, калі мы рэпетавалі з купалаўцамі ось гэты спектакль за камерон, які мы прымаю аддзел. Ну, шмат наших непосредственно джейморсовских импресс там проходило. Это что тычыцца непосредственно моих асабістых з імі стасункаў. А увогуле музей, які захоўвае тую старонку беларускай гісторыі, якую непосредственно ў краіне, ў Беларусі зараз прымушаюць забыць, гэта вельмі важна. Вось таму яны там, каб выжыць, забываюць, мы тут, каб выжыць, павінны памятаць. Я б так сказал. Так. Вераніка, все ж таки, калі вот мы с Володей 20-й год гэта у Беларусі ўсё это пражывалі, ты вымушана так склалася жыццё даўно за мяжой. Што для цябе 20-й год, тыя падзеі, якія адбываліся з Беларусю, з беларусамі, і захаванне гэтых падзей, наколькі, дакладней, гэтай гісторыі, наколькі, на твой погляд, гэта важна? Ну, для мяне, як беларускі, гэта важна. Я больш за 20 год жыву в Германії, але ж моя ідэнтыфікацыя, яна беларуская. Я ніколі не... Ну, для немцаў усе мы гэта рускія. Там украінскія рускія, беларусы рускія, расейскія, а мы... Я спявала по-беларуску, я размаўляла, я казала по-беларуску, я рассказывала, што у нас, што такое Беларусь, калі ніхто не ведаў. Гэта не 3 хаткі ў 6 радоў, гэта краіна са сваёй культурай і гэтак далей. Я беларус. А што тычыцца 20-го года, для мяне гэта быў шок. І я выйшла на вуліцу адразу. Правда, выйшла ў Берліне. Выйшла в Берліне. І гэта гісторыя, сапраўды, яна знайшла адлюстраванне ў нашай размове з Веранікай, якая ёсць у нашай праграме «Ідэя Х» пра нацыянальную ідэю. Я часта падчас прэзентацый узгадываю гэту гісторыю, якую мне Вераніка расказала, калі яна кажа, што я пражыла 20 год у Берліне. Я ведала усіх тут 3,5 беларуса, якія ёсць у Берліне. Выходжу на... Где это было? На Александр-плац? Это Потсдамер-плац. Потсдамер-плац, пасля падзеяў 9 жніўня, і вочы вось такія, і думаю, адкуль вы паўзяліся ўсе гэтыя тут сотні беларусаў? Вся плошча была ў беларусах. І гэта для мяне было дзіўна. Потому что все хаваліся, все жылі сваім жыццём, і я нікаго не сустракала з Беларусі дагэтуль, до 20-го. А 20-й усіх згуртавал. Все беларусы свету разам нешта робяць. Гэта так круто. І мы ездзім до наших беларусікаў. Вова в Америку. Да мы паўсюль ездзім, да, таму што сапраўды вось 20-й год згуртаваў дыаспары. Людзі, якія вось гэтая гісторыя, што ты толькі што распавядал, мне распавядалі
А людзі з розных краін і в Аўстраліі такім чынам збудавалася ў 20-м годзе дыаспара. Людзі, якія жылі побач адзін з адным, не ведалі адзін аднаго. Там у Амерыкі амаль што кожная дыаспара, куды мы прыязджаем, тая ж гісторыя. Пачатак такой актыўнай дзейнасці 20-й год. Вось што зрабіла з намі гісторыя, згуртавала. Згуртавала. І такой кайф ездзіць па краінах і рабіць купалі. Все такія у вяночках, там скачуць пра гэтае вогнішча. Нашыя беларусы, Швейцарыя, Італія, Галандыя і гэтак далей. Ну, сэрцы радуецца. Гэтае святкаванне трэцяй гадавіны музея цягнецца 2 дні. Учора было такое, ну, умоўна кажучы, афіцыйная частка, там прыходзілі дыпламаты краінаў, якія падтрымліваюць і дапамагаюць існаваць музею і гэтак далей, і ішлі размовы пра тое, што насамрэч вельмі важна захоўваць гістарычную памяць праз нейкае стварэнне экспазіцый, збора інфармацыі, таму што на вялікі жаль, але чалавечая памяць, яна не вельмі добры такі інструмент для захавання нейкай такой памяці. Праходзіць час, мы нешта забываем, нешта прыдумляем, дадумляем, ці яшчэ што страчваем, і таму гэта вельмі важна. Ну вот ёсць музей. А вот як творцы, вы асабіста, як вы лічыце, вы можаце штосьці зрабіць і што вы робіце для того, каб захоўваць тыя падзеі у гісторыі нейкай там гістарыяграфіі музычнай, да прыкладу? Гістарыяграфіі. Я спяваю песні беларускія, якія збірала ўсё сваё жыццё. І гэта для мяне такі скарб. Ну, я музей таксама. Хадзячая экспазіцыя, можна сказаць. Хадзячы музей беларускіх песень, так. Да. Увогуле, мне падаецца, што мастацтва – это галоўны носьбіт культурнага кода любой краіны. Таму ці гэта песні, ці гэта літаратура, ці гэта нават музейная справа, гэта ўсё працуе разам і будуе разам вось такую культурніцкую прастору. Мета-Беларусь, як я называю, тое, што зараз спрабуюць знішчыць непасрэдна ў краіне, адраджаецца пакрысе крок па кроку, не так хутка як хацелася, але адраджаецца ў гэтай мета-Беларусі, тую, якую нельга пасадзіць у турму, якую нельга знішчыць. Я маю на ўвазе тое, што ў паветры. Гэта творчасць, у тым ліку і песні. Вось, ну, канешне, 20-й год такім чынам паўплываў на большасць музыкаў, што у рознай форме ўсіх адлюстравалася гэта ў творчасці. Нават у нас, у гурта, які большую часть жыцця спяваў пра чалавека, пра асабістыя праблемы, пра каханне і так далей, у нас пэўная колькасць, шэраг сацыяльных песень з'явілася. Не таму, што гэта падштурхнула жыццё, калі вось тое, што адбылося, ты бачыш, вось як на сапраўды, в якіх абставінах мы жывем. Ну, потым нешта ў галаве пераварачваецца. Это адлюстроўваецца і спадзяюся, што застанецца на пэўную часть дзесьці в гэтай самай мета-Беларусі. Вероніка, ты, як ты там сказала, хадзячы скарб, экспазіцыя беларускага фальклору, беларускіх народных песень. Слухай, ну кажуць жа, што гісторыя, яна заўсёды паўтараецца, ходзіць па кругу. У беларускім фальклоры, у народных песнях ужо штосьці ёсць блізкае да таго, ну, апісваецца, можа, блізкае да таго, што мы зараз перажываем. Там все закадзіравана. Людзі не маглі так прама там нешта гаварыць, там закадзіравана все метафоры, все нейкія коды. У беларускім фальклоры ёсць усё. А вот якую б ты фальклорную песню, народную песню сказала, што вот гэта канкрэтная песня пра нас сённяшніх? Страла, не чапай страла добрага молайца. Па тым молайцу некаму плакаць, і матка так, ты мне не декламуй, это і я магу, ты заспявай. Я уже зачароўваю. Зачароўваеш. Ну, взяла б, ну вот, давай. Послухайте, приходите на концерт. Не, ну на концерт мы, конечно, всех закликаем. А ты давай вот, как это называется, заманушку такую там. Ну, анонсик. Да, анонсик таки. Трейлер, давай. Як пошо стралу, дай па ўсём асялу, ох і ой, люлі, дай па ўсём сялу.
Не чапай страла добрага молайца, ох і ой, люлі, добрага молайца. Потому молайцу некому плакать, ох і ой, люлі, некому плакать. Мамака старая, Жана малая, ох і ой, люлі, мамака старая. І гэтак далей. Супер. Дякую. Вот Володю будем просить, каб Не, заспеваў? у меня гітары няма. Я ось... Гітара. Это быў вельмі добры анонс, ён спрацуе. Дарэчы, каб ужо больш дакладна, калі ласачка, вось канцэрт сёння, по QR-коду можна зайсці і паглядзець афішу і расклад, але каму лянотна заходить по QR-коду, мы просто нагадаем, что сёння ў музеі вольнай Беларусі, это Фоксал 11, о 19 гадзіне будзе выдатны канцэрт, святкаванне 3-й гадавіны працы музея вольнай Беларусі, дзе будзе выступаць гурт Крыві, дзе будзе выступаць Владимир Пугач і Зуі дуэт. Володя, я так разумею, один будешь выступать? Сёння, да, сёння один. Сегодня будет такая камерная программа песень под гитару з майго боку. Вось. Вероніка, а ты з усім гуртом? З усім гуртом. А расскажи мне, ласка, наколькі я ведаю, ваш гурт Крыві раскідала по ўсёй Европе, скажем так. Як атрымліваецца захоўваць сябе, тому что вось буквально у нас на мінулым тыдні быў Піт Паўлаў, і ён расказваў, што з-за таго, што музыкі гурта НРМ раскіданыя па розных гарадах і розных краінах, яны ўсё закрываюць свой праект ужо, зараз выпускаюць альбом, так і называецца «Апошні», і ўсё, НРМ больш не будзе. Як вам у вас атрымліваецца захоўваць калектыў? Ну, мы захоўваем, меня раскидала 20 год тому, і мы захавалі. І захавалі, і робім шмат чаго. Мы робім шмат праектаў, ездзім адзін да аднаго, і ладзім імпрэзы, канцэрты. Мае дзяўчыны выкладаюць вакалы у Кракаве, Настя, Валерія ва Ўроцлаве. Яны робяць музычную тэрапію для беларусаў, і мы робім шмат музычных імпрэз ва Ўроцлаве, в Кракаве і гэтак далей. Мы гэтым займаемся конкретно. Мы списываемся с организаторами и ездим по нашим белорусикам любимым и робим такую музычную терапию для іх. А як вось калі размова там ідзе про тое, чтоб нейкую там новую песню адрэпетаваць, зрабіць там альбом, можа падрыхтаваць, як атрымліваецца в таких умовах? Я шукаю студию в Берлине, записываю в Берлине вокал, хтосьці, хто где, таксама, и гэта потом миксуют другие іншыя люди. У других краінах это все такая коллаборация и гэтак далей. Мы працуем с разными музыками таксама. Гэта цікава. 21 век, технологии, да, магчымасцей шмат. То есть атрымліваецца, што ўжо не абавязкова быць разам, каб, умоўна кажучы, там адрэпетаваць новую праграму, новую песню аранжыраваць, запісаць. Можна ўвогуле быць, умоўна кажучы, гітарыст в адной краіне, вакаліст у другой краіне, кожны сам сабе, а потым... Мне падаецца, што напэўна лепей, калі ўсе разам, а калі няма магчымасці, то тебя выбраць, ці не рабіць нічога, ці рабіць, як Вероніка распавяла, то гэта лепшы варыянт, то, што вы робіце, канешне, да. Мне пашанцавала больш, таму што весь мой гурт знаходзіцца ў Варшаве, і мы вось играем, просто сёння менавіта будзе канцэрт сольны, а звычайна мы играем гуртом, вось в мінулым годзе сыгралі 25-годзе у Стадоле, і мне просто пашанцавала, але шмат з музыкаў менавіта вось такім чынам працуе зараз. Я ведаю, вось акрамя прыкладу Веронікі, Пылай, хлопцы, ведаеш, напэўна, да, адзін жыве ў Вільні, другі ў Тбілісі, і нешта робяць разам. Вось іншыя таксама. Такія стасункі, яны умацняюць, мне падаецца.
мацняют. Мацняюць, а вот это вот умоўна кажучы такая творчая чалавечая хімія не губляецца. Ну, мы зараз пахімічылі 2 гадзіны на рэпетыцыі і нешта все пакрамсалі, перарабілі хутенька, нешта новае сатварылі. Ну гэта класна. Хімічыць і так і гэтак. Вова, а расскажы, калі ласка, про вашу дзейнасць яшчэ. Вот ты узгадаў канцэрт у Стадоле, выдатны канцэрт, я там таксама быў. Дзякуй, што прыйшоў. Да, ну што значыцца дзякуй. Дзякуй, што запрасілі, потому что такое мерапрыемства паставілі на вушы, можна сказаць, Варшаву і не толькі, бо людзі ехалі нават з іншых гарадоў, каб патрапіць на канцэрт. Як увогуле у эміграцыі працуецца? По-рознаму. По-іншаму трохі змяніўся падыход к стварэнню контента, музыкі, песень. Таму што тэмы, якія турбавалі больш, там, давай разделім до 20-х і пасля 20-го. Ты, што турбавалі до 20-го года, менш турбуюць зараз. Больш турбуюць сацыяльныя тэмы. Вось. І таму трохі змянілася такі... Змянился творчы арыентыр, можа, не знаю, гатункавы арыентыр, не ведаю. Мы зараз рыхтуем новы альбом, і я паглядзеў, па-першае, ну так атрымалася, што у нас і раней было шмат песен на беларускай мове, а зараз у нас амаль што весь альбом атрымліваецца на беларускай мове, ну, таму што проста яны прыдумваюцца. Вось ты, калі ў гэтым кантэксце існуеш апошні 5 год, калі баліць табе за беларускую культуру, вось яна адкульсьці з цябе з'яўляецца, і вось гэтая змена адбываецца. Ці ў добры бок, ці ў дрэнны, пусть ацэньваюць потым слухачы, але атрымліваецца так, вось мы рыхтуем новы альбом з новымі песнямі, і чым это адрознімся ад таго, што ў Беларусі, ну, па-першае, здесь гэта даражэй рабіць, чым Беларусі. Па-другое, не так зручна, таму што менш, вельмі шмат сувязяў проста парвалося, якія за 25 гадоў існавання гурта нарабіліся ў Беларусі. Ну, нешта там вымушаны новае знаходзіць, нейкіх новых людзей, прыцірацца і так далей. Але па-другое, ты разумееш, што ты гэта умееш рабіць, ты сюды прыехаў з валізкай, з гітарай, і рабі тое, што умееш. Рабі тое, во што верыш, і вер тое, во што робіш. Вось псіхалагічна гэта, ну, такі лек для выжывання. Рабіць, ну, улюбёную нейкую справу сваю. Вось. І, дарэчы, я зараз папрасілі мяне таксама, пішу саундтрэк спектаклю «Закамерон», які мы зрабілі. Там 8 песен, якія стварыліся з цягам працы на спектакль. Я як аддзельную працу вот раблю вось гэта зараз. Вось. То есть шмат цудоўнай студыйнай справы і працы. І гэта дапамагае проста, ну, карацей, каб не расцякацца, памагае выжываць гэта ўсё. Бо досведа, на жаль, няма 20-гадовага жыцця, не прызвычаюся яшчэ. Усё ж такі хочацца да хаты, хочацца в Беларусь вельмі. Сёння у бацькі дзень народзінаў, я сёння патэлефанаваў, павіншаваў, паслухаў, як там крычыць мой племяннік, які нарадзіўся ў мінулым годзе, якога ні разу не бачыў у жыцці. Ну, як ёсць. І таму ідзеш в студыю і выкладаешся. Ну да, дарэчы, ніколі, ну, не чакаў, хаця чаму не, але вот, ну, неяк так нечакана было, калі Владимир Пугач раптам выйшаў на тэатральныя падмосткі ў якасці актора тэатральнай пастаноўкі «Закамерон» па творы Максіма Знака. Выдатны спектакль. Зараз скончыўся тэатральны сезон у вольных купалаўцаў, але калі у наступным вот па восені адновіцца, пачнецца новы тэатральны сезон, і я так думаю, што будуць па-ранейшаму... У кастрычніку «Закамерон». Вось, у кастрычніку будзе «Закамерон». Раю ўсім. Глядзеў, быў вельмі ўражаны, і асабліва з акторскай гульнёй Владимира, яго спевамі. Выдатныя песні. Вероніка, я хотела сказать, давай. Як эміграцыя выцягвае ресурс з чалавека, што чалавек не ведаў да эміграцыі, што ён можа нешта іншае рабіць. Дакладна. І
Я працую зараз, я спецыяліст по здароўю, конкретно. Кто бы мог подумать, говорит. Музыка для мяне гэта хобби. Ну, гэта таксама прафесійная справа. Але ж я не ведала, што я так магу працаваць з людзьмі у такім кантакце не са сцэны, а у блізкім кантакце. Я працую, ну, целителем. Я целитель яшчэ. Вот так вот. На 100% згодны. То есть, калі ты выпихиваешь з зоны комфорта, ты нейкія ресурсы такія открываюцца, якіх ты ад сябе не чакаў. Ну, сапраўды, ёсць такое. Ёсць такое, так. Ну да, это в прынцыпе магчымасці для нейкага самаўдасканалення, і вельмі спадзяемся, што мы з гэтымі здабытымі выпакутаванымі ведамі і здольнасцямі некалі вернемся ў Беларусь, і гэта будзе наш скарб, які мы прывязем. Спадзяюся, да. Вось. Спадзяюся. Вероніка, ўсё ж таки крыві гэта гурт, творчасць якога базуецца на фальклоры. Так. Вот столькі гадоў у эміграцыі, ну але до 20-го года ты спакойна могла прыязджаць у Беларусь, вы вельмі любілі ездзіць у фальклорныя там этнаграфічныя экспедыцыі, збіралі гэтыя спевы сярод бабуляк, дзядуляк на вёсках, і ўсё гэта. Зараз такой магчымасці няма. Адкуль бярэш матэрыял? Ну, матэрыяла насамрэч шмат, якога яшчэ даже рукі не дайшлі апрацоўваць. Гэта так. Я хацела сказаць, што я рабіла такую музычную тэрапію для немцаў, ну, для жыхароў Берліна, скажем так. І я напісала ў рэкламе, што моя тэрапія на аснове беларускіх народных песен. Да мяне прыйшлі людзі. І банальную купалінку, ну, песню такую, якую ведаюць все беларусы, ну, яна такая нескладаная. У мяне спявалі мои, так скажем, гости, кліенты, і калі прыйшлі паддзяржаць, падтрымаць нас у 20-м на плошчы, мой хор заспяваў, ніводнага беларуса там не было, купалінку, все там у 4 галасы. Круто. І гэта было так круто. Немцы, яны гэту песню ведалі, і гэта было вельмі прыемна, і ўсе падтрымлівалі. Все падтрымлівалі. Ці засталіся відэа, можа, з гэтага? На жаль, не, все тряслася, мы были, болюча было, все было так кранальна, что якое... Можа, у кагосьці засталося что-то. Я не здымала гэта, калі я сама спявала. Першае, без микрофона на плошчы спяваць так нормально было. Потом нехто уже хто-то микрофон прынес, колоночку. Ну, думаю, что у мясцовага таварыша майора павінна быць. Так, можна звярнуцца. А, ну так, можна звярнуцца. Не, ну калі вернемся і там уже будзе новае ўсё, то можна будзе там архівы паглядзець, усё там будзе, столькі здымкаў, столькі аператараў хадзіла, ну ты што? Ну, яны ж самі свае все парушэнні закона, якія яны рабілі, яны все фіксавалі. Усё гэта незаконнае затрыманне, перасуды і так далей. Все яны акуратненько самі фіксуюць. Малайцы. Нам пригодится. Дарэчы, а прогучала гэта, говорит, как-то так с такими добрыми глазами, ну, сказал, я тебя не больно зарежу, да? Нам пригодится. Дарэчы, а у цябе твоё что-нибудь у музеі вольнай Беларусі ёсць? Я не ведаю, я нічога туды не... Ну, нейкі артефакт. Будзе. Я ж да таго, ўсё ж таки ты таксама уклаў шмат пэўных сваіх высілкаў у тое, што адбывалася ў 20-й год, хаця б дваровымі канцэртамі. Ну, так, слухай, былі нейкія дабрачынныя аукцыёны, на якія там аддаваў свае кепкі, вось гэтыя, што я нашу увесь час, там нешта, какие-то рэчы, куды это ўсё трапіла ў выніку, я не ведаю, может, нешта дашло да музея, я не ведаю просто, ну, дакладна не магу адказаць, ці ёсць нешта ў музеі, ці не. Вот так вот. А ты б таксама могла з вашых што-нибудь з акцый берлінскіх? Можна. Трэба падумаць. Трэба. Володя, а ўвогуле, раскажы, калі ласка, чым жывеш ты, ну, можа быць, праект Джим Морс, ці ты асабіста, пра гэтыя свае, мы закранулі трошачку паездкі па ўсім свеце, але больш, можа быць, падрабязна. Вот.
Амерыка, скажем, по Европе ты шмат ездзіў, у Ізраілі давно, правда, уже, здаецца, не быў. Ну, мы з'ехалі з Ізраіля за 2 тыдні до 7 кастрычніка, да? Калі пачалося все, паспелі просто з'ехаць. І вось учора з Боря Штерн, дарэчы, размаўляў по тэлефоне, чакаюць. Я кажу, калі вас новую вайну не придумаюць до осені, мы прилетим. Вот, так что, ну, увогуле 20-й год адчыніў такую старонку ў нашай гастрольным жыцці, якой раньше ніколі не існавала, і она гэта менавіта дыаспоры. Вось гэта невялікія канцэрты па дыаспорах, там типа першыя, калі мы куды трапілі, Швейцарыя, еще калі Беларусі нават жылі. І зараз по ўсей Европе, Америка, Ізраіль, там в основном гэта паўночная Европа, там Нямецчына, Швейцария, Австрия, Чехия, Голландия, калі нешта не... І да, і в Штатах таксама шмат, як высветлілася, даволі вялікая сетка дыаспор па розных гарадах, якая супрацоўнічае адна з адной і робяць такую сеціву, запрашаюць артыстаў, можна прыязджаць, граць канцэрты. Гэта ні з чым не параўнальнае адчуванне. Гэта вельмі адрозніваецца ад вялікіх такіх буйных канцэртах. Вот, дарэчы, пра адчуванне. Вот глядзі, вот ёсць у нас Зорка, Пугач, король района музычнага, умоўна кажучы, які там на карпаратывах з гуртом грае за дэйкай дурныя грошы, раптам... Далеко сидеть, высоко глядеть, да. Ручки не дотягиваются. Типа такого, да, ўсё так. Близко. Тут ты у такой ситуации, калі ты едешь, калі з гуртом, а калі один з гітарай, і невялічкія канцэрты там на 20, на 50 чалавек, такое, вот как-то не можна... как-то вот понизили ў статусе, да, не? Я гэта не разглядаю як прафесійную працу, тому что гэта увогуле робіцца не прамоўтарамі канцэртнымі, якія там райдерам дасылаеш. Гэта ты дамаўляешься з людьми сустрэцца, пайграць разам песні паспяваць. Вось гэта, ну, так выглядае. Калі мы з тобой, калі мы з тобой ездзілі з Лявоном і двумя гуртамі, і ты, гэта з намі працавалі, як ты памятаеш, прамоўтары, якія рабілі вось па законах шоу-бізнеса такі тур для нас. Калі ты приезжаешь один и приезжаешь у диаспору, там нейкую, например, северную, там паўночную Каролину, где белорусам там ввогуле 50, например, и ты чуешь, як яны всей душой тебе отдаются, як им приемно, як яны асабліва першыню, калі приехали, як яны сумуюць по беларускасці, по беларускай культуры, по мове, по там нагодзе, по абмеркаваць нейкія там наши агульныя там праблемы и так далей. Вось гэта з пункту гледжання энергаабмена не менш, а можа і больш інтэнсіўна і карысна, чым вялікі канцэрт. Вось такія вось менавіта дыаспаральныя сустрэчы. Такой канцэнтрат. Канцэнтрат, дакладна, добрае слово. Гэта дакладна гэта канцэнтрат. І таму ты выкладваешься і атрымліваеш назад энергію, нібыта на вялікім канцэрце. Таму што вось Вераніка ведае таксама, я думаю, что чем меньше людей у зале, тем складанее выступать. Конечно. Потому что ты, ну, голый на виду. Ты... Да, і гэта вельмі адказныя штукі, вось такія канцэрцікі. І у мяне іх раней было вельмі мала, і за апошнія 3-5 гадоў я вось гэтых канцэртаў вельмі шмат сыграў. І адзін, і з гуртом мы ігралі маленькія таксама канцэрты. І вось калі-нікалі з Сергеем, з гітарыстам нашым мы ездзім, гэта кожны раз нейкі непаўторны такі досвед. Як вот гэты досвед змяніў цябе як творца? Мне падаецца разнастаю ў мяне як творцу, тому что у мяне, ну, калі ты 25 гадоў робіш там музыку ў межах аднаго гурта, у тебе ёсць, як казаў калісьці Шевчук, гэта не самапаўтор, это творчы почерк. Вось, у тебе просто складваюцца нейкія межы, у якіх ты там прызвычаіўся працаваць, гатункавыя межы я маю на увазе, да? І вось калі ты апыняешься ў незнаёмых, не прызвычаеных нейкіх абставінах, у тебя эти межы руйнуюцца. Ты, карацей кажучы, больш свабоды творчай.
новые формы выступаў, новые формы творчай дзейнасці і больше внутренняй свабоды. Ты себе уже сам не сковаешь рамками гурта, в якім прызвычаюся працаваць 25 год. І это адлюстроўваецца ў тым ліку непасрэдна на песнях для самого гурта. Вось як мы зараз робім, яны, мне падаецца, трохі больш знастайныя атрымаюцца. Хаця не ведаю, потым мне раскажаш. Ну, паслухаем, я спадзяюся, што запросіць нас з Веранікай. Гонар для мяне, канешне, запрашаю. Вераніка, а вось гэтая дыаспаральная актыўнасць, нараджэнне дыаспары, ну там ці праяўленне яе, як адбілася на паездках, на выступах, на гастрольных турах крыві? Ну, супер, новый опыт. Вот як Володя сказаў, такія інтымныя, кранальныя, маленькія такія сустрэчы. Гэта так цікава, гэта нешта такое новае, незвычайнае для нас. І вот мы сталі рабіць такой інтэрактыў. У нас все спяваюць з намі. Куды мы едзем, все з намі нешта робяць. Мы нешта робім з гэтымі людзьмі і разам. Разам, гэта важна. Мы для іх выступаем так коротко, але ж мы разам з імі спяваем. А наколькі ну, змяніліся паводзіны беларусаў падчас канцэрта? У мяне было такое адчуванне, што ну, как бы не вельмі спяваючая нацыя. А пасля 20-го года некія хары з'явіліся. Спяваюць беларусы, гэта вельмі музыкальная нацыя. Класная, спяваюць все. І дзеці, і дарослыя. Супер. Калі будзе прэзентацыя? Альбома? Альбома, ну. Не, вот скажу, і нічога не атрымаецца ў гэтую дату. Я лепей не буду говорить. Ну, я імкнуся, каб мы паспелі до конца гэтага года выпусціць альбом, бо будзе такім чынам у нас раз у 5 год альбом. Мінулы выхадзіў 20-м, дарэчы. Осень 20-го. І вось хочу 25-м паспець. Ну, матэрыял ужо как бы зроблены. Я не кажу, што запісаны, но ўжо песні ёсць. Песні ёсць ужо на альбом, просто я хочу еще новых допісаць. І там, карацей, можна было выпусціць і заўтра, бо песні хапае. Але хочется... Але вырашыў двойны зрабіць. Не, просто хочется нешта выкінуць, нешта новае дадаць, там, типа, уже такія ўнутраннія всякие справы. Буду вельмі імкнуцца дарабіць до конца гэтага года. Вельмі для мяне гэта важны момант. Ну, ведаеш, калі хочаш дасканаласці дасягнуць, то дасканаласці межаў няма, так і будеш пастаянна думаць, давай мы это памяняем, гэта выкінем. Не тое, што як у Бальзака неведомы шэдэвр. Не, гэта не капацца ўжо запісаных песнях, а новы матэрыял, які вось толькі прыйшоў, хочу таксама паспець дапісаць, і каб бо ён складае добры дадатак да агульнай карціны альбома. Ну, я думаю, што калі новы альбом, і ўжо у гурта, які здолеў сабраць біток у Стадоле, а это адна з такіх буйнейшых пляцовак у Варшаве, ну, трэба як мінімум Стадолу, ну, калі не стадыён нарадовы, то як мінімум Стадолу. Стадола вельмі добрая пляцоўка і па гуку, і па там інфраструктуры. Ну, мы таксама хацелі б гэта зрабіць, і для гэтага імкнемся, па-першае, каб не запрашаць людзей на адну і тую ж праграму кожны год. Вось менавіта аднавіць нашу праграму новымі песнямі. Вось таму рыхтуемся, вельмі адказна да гэтага ставімся. Ганна Тарасевич, дзякуй і Владимиру і Вераніцы за неверагодныя выступы ў Цурыху. Чакаем яшчэ. Ганначка, прывітанне, дзякуй вялікі. Прывітанне, да, прывітанне. Вялікі дзякуй за тое, што адклікнулася. Дзякуй вялікі, Ганна. Хоць вы і не запрашаеце мяне яшчэ раз прыехаць ў Цурых, но ўсё адно вельмі прыемна пачуць. Давайте будем ладзіць багач. Ёсць такое свята восеньскае. І каляды, запрашайце на каляды, беларусы, запрашайце, мы зробім крутыя каляды усім. Вот так вот. На каляды здольны таксама прыехаць сыграць што-нибудь? Гонар для мяне, чаму? Канешне. Не, ну, а ладно там вот у Веронікі, там народныя песні, калядныя, ладно там Довгушаў, который спецыялізуецца на этом усім. А вот, скажем, Пугач, выступі на калядах, вот што б ты заспяваў? Каляды гэта вельмі цёплае свята. Я б спяваў больш песень пра каханне, пра ўнутрэнні свет чалавечаскі, пра святло ўнутры.
таксама мне пасуе да любого праздника, у тым ліку для каляду, да. Ну, потому что у меня няма народных песен, на жаль. Одна ёсць, дарэчы, мы записали в апошнім альбоме Оробейко, это з заходняга Палесья, з нашага. Ось, просто зрабілі такі эксперимент, у альбом ставілі. Ну, конечно, гэта не моя спецыялізацыя. Цікава. Максим піша: Владимир сказаў, што запісаць альбом тут даражэй. А наколькі, які парадак лічб? Максим, а вы з якой мэтай цікавіць? Да. Не, ну тут увогуле все, што тычыцца паслуг, каштуе даражэй, мне падаецца. Там, напрыклад, там типа спажывецкія тавары можа і танней, там і там ежа, напоі. А вось паслугі тут даражэй, у тым ліку і студыйныя паслугі. Ну да, 1,5-2 разы можа. Вероніка, мне вот просто цікава, скарыстаюся, Владимир сказаў, што нам тут пакуль яшчэ, так как это правильно сказать, мы такие неофиты-эмигранты, а ты уже человек у гэтай, да, матерая эмигрантша такая. Скажи мне, як эміграцыя мяняе чалавека? Вот як захаваць сябе як беларуса і сваю беларускасць за мяжой, асабліва калі ты тут уже прожывеш 10, 15, 20 гадоў? Я за других не могу отказать. Ну, ты на сябе, на сваім прыкладзе. Гэта такі путь да сабе, гэта такі прыжок да сабе, гэта так цікава, хто ты, што ты можаш, гэта цягнуць свае рэсурсы, свае таленты, адчыняць, гэта такая дзіўная, такое дзіўнае падарожжа. Мне падабаецца маё жыццё. Мне вельмі падабаецца. Я чалавек міра. Цяпер я гэта дакладна ведаю. Мне з сабой дагаварыцца трэба. І мне будзе добра везде. Слушай, ну, чалавек мира это ў тым сэнсе, што можа быць цябе няма гэтай хваробы белагвардзейцаў, ностальгіі там і гэтак далей, але ты ж застаешься беларускай, ты ж не кажаш, што я чалавек мира, мне ўсё адно, я буду по-нямецку гаварыць, там по-англійску, а чамусьці ты спяваеш народныя песні, по-беларуску загаварыла, хотя я памятаю цябе добра до 20-го года, і как бы там былі пытаннічкі. Былі пытаннічкі. І пытаннічкі я по-беларуску загаварыла і заспявала, калі з'ездзіла ў першую экспедыцыю з Павлінкай Сурвілай. І гэта была уже такая моя новая Беларусь маімі новымі вачыма. І маё жыццё все перавярнула. Добра, Владимир, а як ты думаешь, ці не... Вот асабіста для цябе, як захаваць сябе, як все ж таки не страціць, не распусціцца вось в гэтай эміграцыі, не сказаць, што ну трэба выходзіць на сусвет, становіцца чалавекам, гуртом свету, выходзіць на міжнародную музычную арэну, ўжо спяваць, можа быць, там па-англійску, там ці ўвогуле как бы с этими беларускімі трендамі трэба іх перагарнуць старонку і забыцца. Даволі часта гэтае пытанне чую, і у тым ліку падаецца ў тваім эфірме, абмяркоўвалі калісьці, можа год там, можа 2 таму. З таго часу нічога не памяняліся. Мне вельмі простое правіла, да якога я просто дайшоў пакрысе, абмяркоўваючы сам з сабой, што адбываецца. Каб застацца сабой, трэба рабіць тое, во што верыш, і верыць тое, во што ты робіш. І калі кожны з беларуса будзе так рабіць, то мы менавіта як нацыя сябе і захаваем. Вось вельмі проста, але мне падаецца, гэта працуе. Так, гэта працуе. Згодная? Згодная. Захаваем? Захаваем. І заспяваем яшчэ. Яшчэ. Ну зараз уже бач не хоча спяваць, кажа, 2 гадзіны рэпетыцыі былі, канцэрт сёння. Дарэчы, яшчэ раз нагадываем, сёння 18 ліпеня музей вольнай Беларусі Фоксал 11 будзе выдатны канцэрт. Вось яшчэ раз спасылачка, QR-код на праграму, уваход вольны, плаціць не трэба. То есть даром, как говорил Кот Матроскин, да, так что заходите, калі ласка, и подтрымайте и музыкаў,
сваёй прысутнасцю, заспявайце разам с Веранікай народныя песні, заспявайце разам с Владимиром песні гурта Джей Морс, якія мы ўсе любім таксама. І такім чынам павіншуем музей вольнай Беларусі с 3-й гадавінай іх жыцця і працы на карысць захавання нашай гісторыі. Ну а мы будем працягваць таксама гэта рабіць все, што ад нас залежыць: пісаць песні, збіраць песні, выконваць песні і рабіць такія выдатныя стрымы, як вось мы сёння ладзім разам з вами. Дзякуй вялікі, да сустрэчы сёння на канцэрце. Запрашаем. Жыве Беларусь, Жыве вечна.